Ён уладзіў Мінску неверагодныя перформансы і фанацеў ад ласкавага мая. Запісваў неверагодна прыгожыя песні і лютыя эксперыменты. Хацеў жыць як нармальны чалавек, але ў яго так і не атрымалася. Сёння я прынёс вам выпуск пра вельмі яскравага беларускага музыканта, які вырушыў мінскі андэграунд, а цяпер выправіўся ў апошняе бясконцае турнэ. Гатовыя? Тады пачынаем! Все эти банки, куски стертых автомобильными шинами металлических деталей, смотрят на меня своими запредельными глазами. На гэтым відэа безыменная акцыя недзе ў нетрах Менску пачатку 90-х. У кадры малады музыкант Антон Крывуля. Я не стаў знакамітасцю і наўрад ці да гэтага калі-небудзь імкнуўся. Але калупацца ў яго творчасці можна бясконца і кожны раз адкрываць для сябе нешта новае і нечаканае. Гэты ўрывак частка вялікага аматарскага фільму пра легенду мінскага андэграунда «Аб'яднанне сонцацветы». Ён называецца «Я люблю тебя». І яго ідэя даволі цікавая. Выразаць з усіх канцэртных відэаматэрыялаў усе сцэны, дзе Пукст ляжыць на падлозе і крычыць у мікрафон, дадаць туды кадры, дзе мы палохаем на вуліцы людзей, і атрымаецца крутое кіно. Атрымалася зацягнута і сумна месцамі, але ёсць добрыя моманты. Гэты фільм змантаваў непасрэдны ўдзельнік усіх гэтых канцэртаў і падзей Антон Крывуля. Ён жа галоўны герой гэтага выпуску. Жан ці стэрэачувак, гэта таксама ён. Праекты «Сонцацветы», «Мох», говоришь про веселых зверей или прыгаешь как поплавок. «Бэтмены большой Украины». Я не буду бежать, буду стоять. «Волшебная одноклеточная музыка». «Котяты». І шмат чаго яшчэ. Сёння я пакажу вам шмат цікавых кадраў з жыцця мінскага андэграунда 90-х і правяду вас па творчасці Антона. Чаму менавіта ён? Таму што гэта сапраўды выбітны творца, які натхняўся поп-музыкай, але ўвесь час існаваў паралельна з ёй. Але спачатку давайце занурымся ў кантэкст. Превращенные в эстетические объекты, эти предметы обретают трансцендентальное значение, товарищи. Новый первобытный человек в экстазе первичного бытия превращает мертвый утиль в орудие трансцендентального общения. Принимая болезнь... Мінскі андэграунд 90-х – гэта настолькі прыдатная глеба, што за яе павырастала амаль усё, што мы ведаем і любім. Самыя смелыя эксперыменты і неверагодныя перформансы пачыналіся менавіта тады. Напэўна, вы ўжо заўважылі, што ў апісанні да фільма «Я люблю тебя» фігуруе магутная постаць беларускай незалежнай сцэны Сяргей Пукст. Нездарма. І я вам пасля патлумачу, чаму. А спачатку невялікае падарожжа ў кантэкст ад Сяргея. Начало 90-х было временем довольно продолжающимся, потому что все началось лично у меня, например, в художественном училище еще в конце 80-х, когда на закате перестройки как раз была самая неограниченная свобода, которую можно себе представить. Уже в 90-е, я не скажу, что что-то поменялось прямо на этом пересечении из 80-х в 90-е, и независимость, я не скажу, что как-то мы ее сильно ощутили, потому что это был возраст, когда ты вообще как пьяный ходишь все время. То есть это было время такого настоящего, какое-то вот начало века, да, там такой вот всякие мистические, полумистические кружки. Отчасти очень много все еще мистики относительно. Битлз показали в 1987 году по телевидению государственному, что впервые люди увидели этих людей. Дык чаму менавіта Пукст? Таму што працяглы час ён быў непасрэдным удзельнікам аб'яднання сонцацветы разам з Крывулем. Гэта ўрывак даволі нявінны і стандартны выступ сонцацветов.
Часам Пук сталадзіў настолькі шалёныя перформансы, што цяперашні андэграунд — гэта дзіцячы садок. Я вам абавязкова раскажу і нават пакажу ўрыўкі з эпічных відэа. На іх сапраўдная анархія, гараць людзі. Але пачыналася ўсё з песні пра Афганістан. Нечакана, правда? В начале 90-х уже как раз, когда я испытывал острую ностальгию по художественному училищу, потому что в Иньязе было и тяжело, и муторно, и на самом деле очень душно. Потому что в художественном училище, когда мы устраивали там разные праздники, там культ личности, например, одного студента мы устроили прямо целый день, там картины там были, там был такой Саша, ну, это сейчас я отвлекаюсь. Короче, было масса интересных событий, и я по ним очень скучал. И я как-то вот заходил в художественное училище уже просто по старой памяти, потому что мне хотелось опять подышать этим воздухом, который уже начал меняться. И вдруг я увидел какого-то шкета, просто очень маленький мальчик по моим тогдашним представлениям. И он играл вот одну песню. Он играл песню, такой друм-друм-друм-друм-друм. Он говорил: Афганистан, друм-друм-друм-друм, Афганистан, друм-друм. Ну, своим этим вот мерзким, впоследствии известным голосом. Ну, и мы как-то с ним познакомились, потому что это было очень в духе вот этой той... Даже для той иронии, даже я бы сказал, это было как-то too much, потому что он уже был... Ну, то есть вот как-то у Антона впоследствии это проявилось, что он все доводил до какого-то края, такого, когда вот люди обращали внимание, потому что их что-то там бесит, как, ну, по моим тогдашним представлениям. И мои реакции были такие. Мама, калі даведалася, што я займаюся музыкай, вельмі здзівілася і сказала: «Трэба табе, мусіць, неяк павучыцца». А я зразумеў, што трэба знайсці ў музыцы нейкі вельмі просты нерв, якім я змагу кіраваць на высокім узроўні, трымаць яго ў руках. Адгэтуль апора хутчэй на тэкстуру гуку, на доўгае гучанне. Гарманічнага мыслення ў мяне ўвогуле не існуе. Я не чую акорду, я яго адчуваю, але не чую. Гэта хутчэй мадальнае ўспрыманне музыкі. Вось так праз шмат год Крывуля ўзгадваў пра свае адносіны з музыкай. Але хіба галоўнай разынкай таго часу ў творчасці сонцацвітоў была менавіта перфарматыўная частка. Аднойчы музыканты вырашылі зладзіць канцэрт-перформанс. Падчас яго раскрыўся талент Крывулі. Это было в аудитории пединститута, педуниверситета, который вот на площади, вот этот корпус, где завешивали все эти окна по праздникам. И вот мы пришли и разрешали, тогда просто брали ключ от аудитории и спокойно играли какой-то акустический концерт. Он был бесплатный, массу людей, и мы со своей баночкой спирта мы туда зашли. Вот, начали пить спирт натурально, потому что кто-то из деревни привез. Это было время довольно странное, оно было просто из непонятных продуктов состоящее. И женщина, естественно, нас увидела, потому что все-таки кто-то там смотрел за каким-то порядком, и нас выперла. Мы тихонечко проникли снова и дождались нашего выступления, потому что мы должны были выступить. Мы вышли тогда вместе с шахматной доской, с одной, без гитар. Ничего не было вообще у нас. И тогда Антон показал свой талант. Вот я скажу, что даже вот эта точность жеста была просто гениальной. Мы открыли эту доску и надели вырезанные из картона очки каждый. То есть, например, Паша Лось, поскольку он был длинный, он с черепами надел. Был такой. И у него в виде косточек даже дужки были. У меня мне попались сердечками такие очки. А Жан тоже какие-то надел, но я уже сейчас не вспомню. По-моему, нас было 3. И он сказал: а сейчас песня Гребенщикова «Плоскость». И так хрясь себя доской по башке. И вот этот момент просто сам по себе, что вот именно плоскость и вот это движение. А потом он начал петь вот это вот, стояли на плоскости, мы как-то ему подвывали. И потом уже, когда мы стали выходить, после этого женщина, которая нас выгоняла, она сказала: а все-таки, знаете, в этом что-то есть. И мы поняли, все, сработало. Вот теперь мы будем дурить башку всем с этого момента.
Але самым радыкальным у гэтай тусоўцы быў менавіта Пукст. Не верыце? Тады вось вам доказ ад самого Антона Крывулі. З намі Сергей Пукст выступаў увесь час, і Пукст быў самы дэструктыўны. Ён тады быў падобны на самага сапраўднага дзеяча No Wave. Голы ж скакаў на шкло, шакіраваў усяляк публіку, гарлапаніў. Аднойчы мы рабілі канцэрт на Мінскім моры. Там было бунгала пасярод поля каля вёскі Тарасава. Прывезлі апаратуру, склікалі туды народ, прыйшло чалавек 100, арганізавалі канцэрт начны. А Пукст надзеў гарнітур з газет, скакаў і не разлічыў, гарнітур на ім парваўся. Ён стаў зусім голы. Як сапраўдны артыст вырашыў даскакаць да канца і скокнуў у нейкі факел, спаліў сабе ўсе валасы і бровы, наогул сур'ёзна пацярпеў. Ну як вам такое? Скажу нават больш, захаваўся невялікі кавалачак таго самага выступу сонцацвітоў. Зацаніце, як гарыць ва ўсіх сэнсах малады Пукст. Резин, она ушла, меня терзала. Янде, янде. Менавіта ў тыя часы нарадзілася і адна з самых вядомых песень Сергея «Я люблю тебя». Вось адтуль і назва фільму. Вядома, ў тыя часы па мянушцы Жан Крывуля пераўтварыўся ў стэрэачувака, а быў яшчэ і моначувак. Калі казаць пра паходжанне ніка стэрэачувак, то яго прыдумаў мой прыяцель Паша Сучкоў. Мы неяк з ім гулялі, весяліліся, і ён раптам спыніўся, неяк змяніўся ў твары і сказаў: «Ты будзеш стэрэачувак, а я моначувак». З тых часоў мы з ім увесь час высвятляем адносіны на тэму, што лепш, мона ці стэрэо. Прыкладна ў той жа час на падмурку сонцацвітоў з'явілася новае аб'яднанне, ваўшэбная аднаклетачная музыка. Сапраўды чароўная і вельмі незвычайная. Канцэпцыя была даволі простая, настолькі, што вам яна можа нават падацца дужа прымітыўнай. Але на самой справе гэта вельмі цікавае даследаванне прыроды ў гуку. Па ўсім свеце існуюць гурты, якія граюць ваўшэбную аднаклетачную музыку. Яны адрозніваюцца толькі нумарамі. ВОМ-1 у Маскве, ВОМ-2 ў Менску і гэтак далей. Яны выконваюць музыку па вельмі простых агульных правілах. Граюць адну ноту, у гэтым яе аднаклетачнасць. Адсюд заключаецца ў тым, што ў гэтай адной ноце чалавек пачынае чуць тое, чаго ў ёй няма. Нейкія прывідныя мелодыі, інструменты, рытмы. Гэта нейкі вельмі цікавы псіхаэфект. Магчыма, ён нават апісаны ў псіхіятрычнай практыцы. Не ведаю. Дужа складана будзе праілюстраваць увесь цуд гэтага праекту урыўкамі. Але паспрабуйце паслухаць. А калі спадабаецца, пашукайце спасылку на альбом у апісанні гэтага відэа. Ваўшэбная аднаклетачная музыка не апраўдала нашых чаканняў, не стала масавай, а мы разлічвалі, што гэта будзе магутны рух. Не хочам пазіцыянаваць яе як авангард ці псіхадэлію. Гэта ні храна не авангард. У ВОМ драйв і псіхадэлія пабочныя эфекты. Яна пра мікратканіну гуку. Гэта адчуваеш толькі на канцэрце ці на першым трэку нашага альбома «Аврора». Гук вібруе, нібы паўночнае ззянне і нікуды не рухаецца. Мы не выкарыстоўваем прымочак, граем на чыстым гітарным гуку. Потым была спроба зрабіць аўтаномныя песні, таму з'явіўся касетны магнітафон. Ён жа сам па сабе музычны інструмент. Так для Антона пачаўся перыяд сольнай творчасці і бясконцых гуртоў і эксперыментаў. Часам яны заводзілі музыканта настолькі далёка, што ён шукаў крыніцы натхнення ў самых нечаканых месцах. Не верыце? Тады вось вам прыклад. Ну што, здзівіліся?
Так, гэта малады Андрэй Разін і гурт «Ласкавы май» з песняй «Стары лес». Крывуля ў тыя часы шукаў натхнення ў лютым лоу-фаі і ў шчырай поп-музыцы. Настолькі шчырай, наколькі можна сабе гэта толькі ўявіць. Мне заўсёды хацелася рабіць нешта ў рэчышчы «Ласкавага мая». Максімальна кашмарны саунд, жудасна-сіроцкі драйв. Сёння слухаў першы альбом «Ласкавага мая». Арыэль Пінк проста дзіця ў параўнанні з гэтым. Калі адняць эстэтычныя недахопы, усякі сіроцкі ідыятызм, то гэта дзіка крута і цікава. Я ўчора глядзеў відэа «Стары лес». Там не гэты кашмарны Шатуноў спявае, а Разін. Ён таксама поўны дэбіл, але ён неяк цантліва гэта ўсё робіць, неяк вельмі ўжо ўстаўляе. Так з'явіўся фантастычна прыгожы сольны праект Антона «Мох». Яго першы ж альбом «Мільярд жоўтых птиц» неверагоднае псіхадэлічнае падарожжа, якое падарыла нам сапраўды выбітныя песні. Вось вам «Кукушкі». Прыгожа, праўда? Простыя, празрыстыя сінтэзатары, зразумелая, але вельмі яскравая мелодыя, чароўны вайб. А вось яшчэ адзін цудоўны трэк з гэтага альбома «Самалёт». Я хочу знайсці такі мабільны спосаб занятку з медыа і самім матэрыялам, каб гэтым можна было займацца на хаду. Таму я зараз і раблю праект «Мох». Гэта лютасць, выяўленая ў вельмі кампактных формах. Лютасць тыпу «Вы хочаце інді-рок? Хуй вам! Атрымайце «Ласкавы май». Пра мабільнасць не жарт. Крывуля ў тыя часы сапраўды пісаў музыку, дзе прыйдзецца. Дома, у электрычцы, у лесе. Атрымліваўся лоу-фай, але вельмі утульны і абаяльны. Ты слухаеш гэтую музыку і разумееш, што ўсё на сваіх месцах. Нават гэтыя дуркаватыя дзіўныя песні пад назвай «Кідаць бабы». Самое время кидать бобы. Самое время кидать бобы. Мы былі 1,5 гады таму на оўпэн-эйры ў Карэліі. Сядзелі сярод дзюн у соснах, палілі траву, гралі нешта і варылі макароны. І было некалькі слоікаў кансерваваных бабоў, і мы іх таксама грэлі. І тут да нас прыйшла котка з лесу і стала лезці ў палатку за гэтымі бабамі. Ну а мы гулялі, у нас быў індыйскі інструмент, дэбільны такі, і мы спявалі пра ўсё гэта. Даже тексты Антона мне казались очень странными тогда, искренне. Но у Антона была интересная особенность. Он относился к этому серьезно, и даже интересно, что он на первых порах сделал какую-то попытку оказаться, ну, по крайней мере, проткнуться во что-то официальное, потому что я помню, что буквально я его встретил на Паниковке, у нас был такой центр напротив резиденции президента. Он сидит там с тетрадкой, очень грустный, лето. Я спрашиваю, а что такое? Он говорит, ну вот показывал стихи белорусскому писателю какому-то. Я спрашиваю, и что? Притом я спросил, уже, честно говоря, у меня подкатывало, потому что он сказал, что говно. И вот его искренняя грусть в тот момент, ну, он был, конечно, очень молодой, и понятно, что он просто... Но поразительно, что вот те тексты, которые он писал, они мне казались, ну, абсурдными, но они уж точно мне не казались годящимися. Даже на этом вот витке странной полусвободы, которая у нас была, даже там это едва ли проходило, потому что это просто не вопрос литературы, то, что он делал. Это вопрос просто образов, текстов, неожиданностей, ну, чего угодно, но не того, что печатали тогда. Менавіта ў гэтым месцы трэба, напэўна, зрабіць важную ремарку. Па-першае, Крывуля перабраўся з Мінску ў Маскву. Чаму? Не хапала прасторы. Гэта дакладна не было нейкае ідэалагічнае рашэнне, хутчэй проста інстынктыўнае. Ён вельмі дакладна сфармуляваў агульны вайб горада, які пасля свабодных 90-х апынуўся ў вельмі складаным эмацыйным стане. У Беларусі галоўная праблема ў тым, што хацець няма чаго, а развівацца няма куды. Лепш сядзець ціхенька. Взлетают на стены
Скользят по снегу колеса, ползет по ступеням пена. У Маскве Крывуля разам са сваёй вялікай сям'ёй пасяліўся ў доме каля самага лесу і пачаў працаваць дызайнерам. Што праўда, праца яго не дужа натхняла, і ва ўсіх сваіх інтэрв'ю таго часу ён казаў адно і тое ж: «Я не хачу працаваць, а хачу займацца музыкай». Што яму перашкаджала? Ну, магчыма, вось адказ на гэтае пытанне. Калі мы палілі і ладзілі на канцэртах буянства, у нас было да халеры публікі. А потым, калі сталі рабіць нейкія больш стрыманыя разумныя рэчы, публікі не стала адразу. І яе до гэтага часу так и няма. Его именно вот образ жизни, то что он просто, вот его настоящее кредо, именно прожить жизнь абсолютно свободным человеком. Вот это, конечно, то есть будучи свободным от социальных условностей, от каких-то еще вещей, и вот это невероятная ценность. Это то, на что я никогда не мог, ну, скажем так, пойти, имеется, ну, в таком личностном плане. Вот мне и не было нужды, может быть, он это вынужденно сделал, я не знаю, но, по крайней мере, он максимально и очень ярко проявлял себя везде, где он, к чему он прикасался. То, как он тонко, например, чувствовал лоу-фай, например, эстетику, это, и то, как у него был оборудована квартира при всей его вот этой вот многочисленной семье. Потому что, когда я заходил к нему в комнату, все исчезало, все исчезали, вернее, хотя это было непросто, и мы занимались исключительно тем, что ему нужно. Але самая эпічная і супярэчлівая цытата звязаная з вялікай любоўю Крывулі – гуртом Beach Boys. Вы яго дакладна ведаеце, нават калі не адразу ўзгадалі назву. Дык вось, Антон марыў запісаць свой беларускі Pet Sounds, але артыкуляваў гэтую мару вельмі спецыфічным чынам. Ну вось якога хера 6 мільёнаў беларусаў не могуць пракарміць нейкага музыку аднаго. Сям'ю хлапоў-крывасосаў могуць пракарміць, а мяне не могуць. Па 20 копеек бы скінуліся, і мне ўжо не трэба на працу хадзіць. Я б ім Pet Sounds запісаў. А калі б я ім запісаў Pet Sounds, да іх бы не прыйшлі потым якія-небудзь пі***ы і не заваявалі іх, як гэта і будзе. Што гэта за народ, які не можа нічога зрабіць? Каму ім патрэбны? Дэбілы у Фейсбуку сядзяць, ім усё похуй, на канцэрты не ходзяць, проста уебішная нацыя. Ну, ці пагадзіцеся вы з гэтай цытатай Крывулі? Залетайце спрачацца ў каментары, а я пакуль пакажу вам крыху вайбу жывых выступаў Крывулі таго часу. Антон записываў музыку, дзе прыйдзецца. Дамовіўся з кіраўніцтвам, каб не хадзіць кожны дзень у офіс і пісаў. Альбомы мог з'яўляліся адзін за адным. Прыгожыя. Здравствуй, опасный лес, моя фальшивая ворона, все так же светит по часам. Дзіўныя. Полезные вещи пахнут отравой. Пусть они будут черные, как кошки. Няўтульныя. Псіхадэлічныя. Как снег, где трава как трава. Ты видишь, как издалека идем мы с тобой, ты и я.
Кожны раз Крывуля выпісваў з іх фантастычныя канцэпцыі, запакоўваў свае ідэі ў вельмі цікавыя цытаты. Яго сапраўды цікавіла кожная драбяза. Тэхналогія вытворчасці гуку, мабільнае стварэнне музыкі, апрацоўка голасу, бо спяваць ён так і не навучыўся. Вось вам дзве цытаткі, якія дапамогуць лепш зразумець філасофію творца. Першае. Гітара – гэта інструмент, які дае адчуванне ігры на інструменце. Калі ты граеш на сінтэзатары або на сэмплеры, ты з'яўляешся проста трыгерам. Ты націскаеш на кнопку, а музыка ідзе. Ты тут не інструмент, а ігра – гэта калі ты таксама інструмент, калі інструмент працяг цябе. Толькі тады дасягаецца сапраўдная музычнасць. Другая. Рабіць поп-песні – гэта ж страшна цяжка. Каб яна была не калекам, каб у ёй было жыццё, каб гэта быў арганізм. Проста бывае шмат лішняга, налёт паскудства нейкі. Калі ад яго пазбавіцца, зрабіць гэта з сэрцам і каханнем, атрымліваецца афігенная тэма. У гэтым жа ўся сутнасць – оживить культурные трупы минулого, якія не расклались. Развитие современной музыки как раз говорит о том, что Антон был прав, потому что музыка в результате все-таки выльется к технологии. И технологиям сегодня легко погружать нас в состояние, в миры. То есть, и поэтому я думаю, что отсюда мелодическая составляющая второстепенна. Ну, как я начинаю чувствовать, и я это знаю хорошо. Потому что бренькать на гитаре сегодня это как-то, мягко говоря, старомодно. А цяпер вось вам парадокс. Увесь гэты час Крывуля вельмі настойліва імкнуўся да таго, каб быць нармальным чалавекам. Ён паўтараў гэта як мантру, нібыта сам хацеў сябе прымусіць у гэта паверыць. Маўляў, быць нармальным – гэта сапраўднае геройства. Але ў выніку нешта пайшло не так. Вытрымліваць нармальнасць, напэўна, стала немагчыма, і Крывуля пайшоў з сям'і. У той час ён разам са сваёй сяброўкай Марыкай Чайкай стварыў новы гурт «Кацята». Звездочки стали садиться, значит, кто-то этому рад. Яго думкі сталі цалкам расфокусаванымі і абстрактнымі. Ён разважаў пра прыроду хаоса, адказваў на пытанні дзіцячымі малюнкамі і ў пэўны момант канчаткова знік з інфапрасторы. Што з ім адбывалася ў гэты час? Пробовал не раскусывать сразу, рассасывать конфеты. Гэта было цікавае і незвычайнае падарожжа. У 2018 годзе Антон і Марыка прыляцелі з Масквы ў В'етнам. Вандравалі з паўночных выспаў краіны на трушчобу Лааса і ў выніку трапілі да бясовага чарадзея. Грошай не засталося. Магчымасці рухацца далей таксама. І вось так яны жылі ў таго чарадзея, ён карміў іх рысам і садавінай, ажно пакуль Крывулю яго сяброўку не запрасілі ў рэзідэнцыю ў Сеул. Гэта толькі маленькая частка прыгодаў Крывулі. Творцы, які так і не змог зрабіцца нармальным чалавекам. Цяпер ён жыве разам з Марыкай у Нямецчыне. Музыка, якую яны робяць цяпер, зусім іншая. Але ўсё такая ж незвычайная і метафарычная. Вось вам прыклад. Music of Non-Knowledge. Альбом з 4 трэкаў, сыграны на так званых саматрусах. Як яны выглядаюць, прыкладна вось так. Як яны гучаць, прыкладна вось так. Музыкі вельмі шмат, і яна вельмі розная. Ад старых эксперыментаў пачатку нулявых у духу Вангеліса да каляднага дроўна. І цяпер самы час вярнуцца да аднаго са шматлікіх інтэрв'ю Антона часоў нармальнасці. Пакуль я захоўваю свой сямейны космас і не звар'яцеў, я павінен забяспечваць стабільны прыбытак. Часам я мару з глузду з'ехаць і кінуць усё да д'ябла. Пачаць ужываць кіслату, адрасціць бараду, набіць на шчоках чарцёж малекулы осмію і з'ехаць у апошняе і бясконцае турнэ. Але ўсяму свой час. І гэта я яшчэ паспею, я ўпэўнены. Крывуля здзейсніў свой план.
Адзін з самых незвычайных і таленавітых беларускіх музыкантаў выправіўся ў сваё бясконцае падарожжа. А я прапаную вандраваць разам з ім і паглыбляцца ў гэты чароўны сусвет гукавых пульсацый. Идти никуда не надо, я уже куда надо пришел. Началась пора звездопада, я сегодня звезду нашел. Гэта канал Міністэрства сепультуры і я, Саша Чарнуха. Дзякуй, што паглядзелі гэтае відэа. Калі яно вам спадабалася, пастаўце лайк і падпішыцеся на мой канал. А на наступным тыдні я прынясу вам яшчэ адну цікавую гісторыю пра беларускую музыку. Да сустрэчы ў міністэрстве!